Далёкімі горамі, за глыбокімі морамі, за высокімі лясамі ёсць такое каралеўства, дзе ўся работа пароблена, і людзі толькі адпачываюць. А ваўкі не ловяць зайцоў, а лісы не ядуць курэй, а козы не дзяруць лозы, і ляжыць гэтае каралеўства за высокімі горамі рысавай кашы. Каб трапіць туды, трэба праесці ў гары тунэль. У тым каралевстве цякуць рэкі малочныя між бяргамі з белага аўсянага кісялю. Уздоўж рэк растуць вербы з цукру, а на галінках вісяць грушы, цукеркі і абаранкі. Калі абаранкі падаюць у рэчку, то размакаюць і становяцца такімі смачнымі, што пішчаць і самыя ў рот просяцца. Дарогі гэта каралеўства вымашчаны белым сырам, плятні робяцца з каўбасаў, смажаныя птушкі лётаюць паміж аблокаў з пернікаў і цукровай ваты. Па вуліцах у талерках едзе смажаныя парасяты, і ў кожнага збоку тырчыць відэлец. А дзень у гэтым каралевстве шукаюць шыць з цукровых аблокаў, голкамі з бліскавіц і ніткамі дажджу. У самым цэнтры там расце чароўнае святлістае дрэва, на якім галінкі з прамянёў, а лісты з сонечных зайчыкаў. Тут па гэтым дрэве залезе на месяц, то і знойдзе там мяшок дзівосных казак. Я там быў, мех развязаў, казкі выскачылі, ды разбегліся па свеце. Цяпер хаджу, збіраю і дзеткам апавядаю. А хто пазяхне, калі будзе слухаць казку, таму штраф 3 рублі. А хто даслухае, таму абаранкаў вязку. Давай баранку.